Непрыкметны будынак у адным са светлагорскіх мікрараёнаў. Некалі ў ім знаходзіліся камунальныя службы. Цяпер усе два паверхі займае раённы аддзел следчага камітэта. Работа тут не спыняецца ні на хвіліну. Аператыўнікі, супрацоўнікі ў чорнай форме, з абавязковай зброяй, заўсёды гатовы выехаць на месца злачынства. Хоць увогуле работа следчага – гэта не пагоні і перастрэлкі, а карпатлівая праца над складаннем дакументаў. Неабходна пераканаўча даказаць віну злачынцы ці, наадварот, абараніць невінаватага чалавека. Следующий приходится работать в процессе доказывания и с большим объемом информации, анализировать эту информацию, уметь ее применить. Поэтому мне кажется, что основное качество следователя, которое он должен быть, это умение быстро, качественно анализировать информацию. З 90-х да прыкладна сярэдзіны 2000-х Светлагорск лічыўся адным з самых крымінагенных гарадоў Беларусі. Прычына адна – колькасць наркозалежных вылічалася сотнямі. У гэтым годзе фактаў распаўсюджвання наркотыкаў не зарэгістравана. Хоць адзіныя выпадкі ўжывання наркатычных рэчываў сустракаюцца. Але цяпер увага следчых сканцэнтравана ўжо на іншых цяжкіх злачынствах. Сярод найбольш рэзанансных – двайное забойства на Новы год. Даказаць віну 50-гадовага мужчыны, які ножом забіў роднага брата і сяброўку, было непроста. Неоднократно менял показания по поводу произошедшего. Но следствием были полностью установлены обстоятельства, которые имели место в новогоднюю ночь, что позволило в последующем направить уголовное дело в суд. Данный гражданин был осужден к пожизненному лишению свободы. Эфектыўнасць дзейнасці следчых камітэтаў ацэньваецца па розных паказчыках ад сумы вернутых у бюджэт сродкаў да своечасовасці разгляду спраў. Калі меркаваць па тым факце, што Светлагорскі раённы аддзел 2 гады запар з'яўляецца пераможцам у абласным спаборніцтве, тут ведаюць, як неабходна працаваць. Хоць толькі службовымі абавязкамі не абмяжоўваюцца. У 2010 годзе ў 6-й Светлагорскай сярэдняй школе стварылі першы ў раёне спецыяльны клас для дзяцей з парушэннямі апорна-рухальных функцый. Настаўнікі кажуць, што гэтыя дзеці – гонар навучальнай установы. Яны і ў прадметных алімпіядах перамагаюць, і ў творчых конкурсах прымаюць актыўны ўдзел. Падчас апошняга прыходу ў клас шэфаў супрацоўнікаў следчага камітэта размова ідзе аб арганізацыі экскурсій. З дапамогай раённага аддзела школьнікі ўжо наведалі шэраг музеяў Мінска і Гомеля. Зараз ім прапанавана выбраць наступны аб'ект. Они при своей такой трудной работе всегда находят время, чтобы прийти к нам в гости и не только поздравить с каким-нибудь праздником, но также приходят на наши классные часы и рассказывают о своей такой важной профессии, как следователь. И нам с ними очень интересно, и мы благодарны ім за гэта. Алесь Сюрова, Ольга Канавалова, Яўген Макіенка, тэлерадыёкампанія Гомель са Светлагорска.